Вітаю! Сёння мы з вами чытаем 46-й санет Уільяма Шекспіра, спачатку на ангельскай мове, а потым па-беларуску у перакладах Уладзіміра Дубоўкі і Таццяны Дем'янавай. Mine eye and heart are at a mortal war. How to divide the conquest of thy sight? Mine eye, my heart, thy picture's sight would bar. My heart, mine eye, the freedom of that right. My heart doth plead that thou in him dost lie, a closet never pierced with crystal eyes. But the defendant does that plea deny, and says in him thy fair appearance lies. To cite this title is impaneled, a quest of swords, all tenants to the heart, and by their verdict is determinate the clear eyes' moiety and the dear heart's part. As thus, mine eye's due is thy outward part, and my heart's right thy inward love of heart. Пераклад на беларускую мову Уладзіміра Дубоўкі. У вочы сэрца вечная вайна. Не падзялілі ўлады над табой. І тая, і другая старана тваёю захапляюцца красой. Гаворыць сэрца, што жывеш ты ў ім, і ў таўніку схаваны там на дно. А вочы кажуць, што ў святле сваім адлюстравалі вобраз твой даўно. Каб скончыць спрэчку, скліканы быў суд. Паселі суддзі думкі ля стала, каму належыць што, сказаў прысуд, а ў ім развага мудрая была. Над сэрцам сэрца будзе ўладар, знадворнасць вочам дастанецца удар. Пераклад Таццяны Дем'янавай. Мяне зноў часткі цела ў барацьбе. Твой вобраз мілы дзеліць між сабой. Жадаюць вочы мець яго сабе, а сэрца пратэстуе: не, ён мой. І ўладна абвяшчае: ты у ім, цябе не можа угледзець зрок. Вачам жа праўда бачыцца ў другім, ты толькі іх, паблізу і здалёк. Каб спрэчкі не вяліся болей тут, узяўся розум справу рассудзіць. Крыху паразважаў, і вось прысуд, як шчасце справядліва падзяліць. Вачам тваю красу даверыць зноў, а сэрцу даць сардэчную любоў.